ведаеце ці не фармулюеце для сябе, а просто на практыцы ажыццяўляеце? Оживили саўковы город Менск аутентичной белорусщиной. Главным побочным эффектом этого возрождения является появление энтузиазма. Правильно вы уловили, але трэба, напэўна, ситуацию ў дынаміцы разглядаць. Мы будем говорить про национальную идею. Мы живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Циником выступаю здесь я. Ідея X на Єврорадіо. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Па завядзёнцы вядучыя ў студыі Максім Гаруноў, Зміцер Лукашук. А наш сённяшні адмысловы госць, мовазнаўца, адзін са стваральнікаў Беларускага народнага фронту, Спадар Вінцук-Вячорка. Добрый день, Спадар Вінцук. Добрый день. Спадар Вінцук, вот я сказал про одного з заснавальнікаў Беларускага народнага фронту, але калі верыць вашай біяграфіі, выкладзенай на Вікіпедыі, то с 79-го года вы займаецеся ці ўваходзіце ў розныя там адраджэнскія ініцыятывы, нацыянальныя ініцыятывы. Калі аж 79-го года вы вот нацыянальнай так, уздымам гэтым займаецеся, то можа вот акурат такі вы павінны быць тым чалавекам, які ўсё ведае пра нацыянальную ідэю. Ну, Вікіпедыя не крыніца, але сапраўды, напэўна, гадоў з 18 я удзельнічаю у ініцыятывах, структурах, праектах, уздымах, як вы сказалі, скіраваных на рэалізацыю гэтай самай нацыянальнай ідэі. І праблема, відаць, будзе ў тым, што я практык, а не тэарэтык, таму мне, напэўна, прасцей гаварыць нейкімі прыкладамі, чым канцэптуальнымі абагульненнямі, фармулёўкамі. Прысутнасць філосафа абавязвае, відаць, гэта рабіць. Я пастараюся ў меру сваіх сіл. Думаю, што у вас ужо такая вялікая палітра думак наконт нацыянальнай ідэі, што я нічога новага не скажу. Да мяне тут былі, пэўна, разумнейшыя людзі. І была, напэўна, і, як бы сказаць, розная матрыца, трактоўка самой сутнасці нацыянальнай ідэі. Ці гэта для беларусаў працэс, прычым вечны працэс, няскончаны працэс. У гэтым жа ёсць свой плюс, дарэчы, калі ён не скончаны. Ці гэта канстатацыя, прычым альбо канстатацыя таго, што ўсё ўжо закончылася і даводзіцца роспачна капацца, альбо канстатацыя таго, што, можа быць, яшчэ будзе, а можа і не будзе. Магчыма, гэта проста пералік нейкіх псіхалагічных рысаў. Ну, ў прынцыпе, я гатовы прайсціся па ўсіх гэтых трактоўках матрычных таго, што такое ёсць ідэя, зыходзячы, ну, свайго власнага досведу таго, што за гэтыя гады, 79-й, 2019-й, нормально, 40 гадоў. Можна ўжо нешта абагульняць. Для некаторых это цэлае жыццё. Ты мне, вот я зачаплюся за ваше слово. Вы сказали, для мяне нацыянальная ідэя гэта больш практыка. Вы ўжо нават ведаеце ці не фармулюеце для сябе, а просто на практыцы ажыццяўляеце? Так, у прынцыпе, калі маё пакаленне усведаміла пэўную пустку, правал у тым, што нас акаляе, пустку, правал, непраўдзівасць у ідэйнай, маральнай атмасферы, ну, мы, напэўна, і пачыналі дзейнічаць дзеля таго, каб гэтую пустку замасціць. І шмат чаго тады яшчэ не ведалі. Вот, дарэчы, гэта ідэя замасціць, яна рэгулярна вярталася да мяне, у тым ліку і тады, калі я усур'ёз заглыбіўся ў мовазнаўства, прычым не толькі і не столькі тэарэтычныя, колькі ў практычныя усялякія мовазнаўчыя ініцыятывы, зрабіць масток паміж пакаленнямі 10-х, 20-х, часткова 30-х гадоў, пачынальнікаў, адраджэнцаў 20-го стагоддзя, прычым як усходняй, так і несавецкай, заходняй Беларусі віленскай традыцыі і намі, нашымі пакаленнямі, таму што паміж імі і намі штучна выкапалі яму. Прычым, на жаль, часам жа гэтая яма была ў самым прамым сэнсе гэтага слова. Тая яма, у якую траплялі тыя светлыя людзі. І вось гэтая місія масціць, яна як бы і была такой праводнай
увесь гэты час. Місія масціць была і тады, калі мы пачыналі у варунках савецкага гораду, я не могу сказать урбаністычных, урбанізм это все ж таки нешта іншае, чым савецкая рэальнасць позніх 70-х, ранніх 80-х гадоў у Менску, вітрыне сацыялістычнага, так сказаць, будаўніцтва, з архітэктуры пачынаючы. Мы, вот тады моладзь, менская, універсітэцкая моладзь, вырашылі, што нам бракуе жывой прысутнасці беларушчыны, эстэтычнай, прымальнай беларушчыны, не гэтых арнаментальных каўпакоў цётак з абшчэпіта. Цяпер жа прынята разважаць вышыванка, вышымайка, арнамент. Арнаментальнасць – гэта як бы падачка з боку ўлады, вот ніша этой арнаментальнасці, баўцеся там сваімі арнаментамі. Такая арнаментальнасць, па праўдзе, была і за саўком. Былі цёткі, быў абшчэпіт, і ў іх на какошніках з набалдашнікам быў вот гэты самы арнамент. Чырвона-зялёны, сіні, там усякі іншы. Была псеўдафальклорная музыка ў радыё-тэлевізіі, аранжаваная паводле падазронай, як бы нетрадыцыйных узораў, а быў зусім іншы пласт аўтэнтычнага, акапельнага спеву. Былі рытуалы, абрады, якія то з прычыны ідыёцкай барацьбы з рэлігіяй, то з прычыны наогул пабудовы новага ладу адпрэчваліся. Ну, я маю, безумоўна, купальскія калядныя, гукальныя традыцыі, вось якія мы, беларуская майстроўня, тады, вот 79-й, як бы это пачатак таго, калі я пра это ўсё пачаў думаць. Мы вярнулі гэта на гарадскія вуліцы, і раптам на наша здзіўленне мы пабачылі, як патухлыя вочы, як пачыналі прасвятляцца, як задыханыя галасы пачыналі неяк нармальна прамаўляць вот нашых суайчыннікаў, сугараджанаў, менчукоў, якія побач з намі на тралейбусным прыпынку, калі яны раптам бачылі гэтую моладзь, якая акапельна спявае, раскошныя гэтыя распевы, якія нічым не нагадваюць частушачную псеўданародную папсу, ходзяць па вуліцах з птушачкамі, сімвалямі гукання вясны. Мы потым сталі іншае насіць, не толькі птушачак, але ўсё пачыналася некалі з птушачак. Мы вярнулі ў Менск практыку вось гэтага аўтэнтычнага, несагнанага народнага свята. Няхай сабе яно генетычна вясковае, я нічога кепскага ў гэтым не бачу. Яно генетычна паганскае. І гэта таксама, і тое, што яно абрасло потым хрысціянскімі трактоўкамі. Это ўсё абсалютна нармальна, гэта інтэграцыйная як бы сутнасць беларускага падыходу да праблемных сітуацый. Я яшчэ пра это скажу. Вот інтэграцыйная, это калі ехаў да вас, я думаў, вот надумаў, што я маю пад гэтым на ўвазе. Мы інтэгравалі ўсё. Не савецкае, не штучнае, не адміністрацыйна навязанае, аўтэнтычнае, жывое. І мы знаходзілі водгук у людзей. Вот я, шчыра кажучы, этым ганаруся, што мы ажывілі саўковы горад Менск аўтэнтычнай беларушчынай. Ну, было не толькі гэта, быў яшчэ рок-гурт «Мроя», на чале з Лявонам Вольскім, які быў у абсалютна гэтым супольным кантэксце нашых святаў на Траецкім прадмесці, дзе была і «Мроя», і нашыя гукальныя песні, і нашы самаробныя строі. Дарэчы, Павел Ізотавіч Якубовіч, журналіст такі вядомы ёсць у Беларусі, ён доўгія гады быў галоўным рэдактарам савецкай Беларусі, а да таго ў яго была кар'ера, ён быў самым папулярным аўтарам газеты «Знамя юнасці», моладзевай камсамольскай газеты. Вялікія наклады былі, там 500 000, нешта такое, так? Ён пісаў пра футбол і прастытутак, і такія всякія тэмы, якія як бы былі на мяжы тады. І ён, Павел Ізотавіч Якубовіч, паглядзеўшы на нашы гэтыя прыўнесеныя імпульсы беларушчыны ў саўковы горад, разразіўся іранічным опусам. Как это так, эти молодые люди в джинсах грех, напяливают на себя какие-то вышитые рубахи, поют какие-то архаические песни. Зачем это все? Вот я так думаю, что система, в особе Павла Ізотавіча, яна адчула пэўную сістэмную небяспеку, потому что мы эстэтызавалі альтэрнатыўнасць. І альтэрнатыўнасць яна была, ну, паводле змоўчання беларускай.
І таму яна і знаходзіла водгук у тагачасным маладым пакаленні, ну, можа быть, не толькі маладым, але я кажу пра свае тагачасныя сінхронныя адчуванні, мяне атачалі мае раўналеткі 20-колькі-гадовыя. Вот. І так была падрыхтаваная пэўная глеба да прыходу новай хвалі беларушчыны ўжо з палітычным вымярэннем, ужо з ідэяй незалежнага быту беларускага народу, які са сваёй гісторыяй, традыцыяй, эстэтыкай і так далей мае права незалежна вызначаць свой уласны лёс. Як бы таму зусім лягічна вот гэты адраджэнскі культурны рух аб'яднаўся, а можа нават генераваў сабой адраджэнскі незалежніцкі рух палітычны. Усё пачыналася з эстэтычнага пачуцця. А вот мне показалось, что вот когда вы, вот из вашего рассказа, когда вы нашли вот эти вот песни старые белорусские, да, там вот из деревенские, то, в общем, вы нашли какой-то ключ, который позволял зажигать в глазах огонь, да. Белорусы в основном не очень оптимистично настроенные люди, а вот с этими песнями, с этим возвратом к каким-то вот народным, национальным корням, да, люди становились бодрее. Правильно я вас понял? Абсолютно так. Ну, то есть, грубо говоря, белорусский язык, белорусская культура, ее возрождение, да, главным побочным эффектом этого возрождения является появление энтузиазма. Да, то есть, в основном белорусы, это такой региональный мем, белорус, как правило, очень такой флегматичный человек и очень грустный, да, а вот когда он переходит на белорусский язык, когда он окружен орнаментами, не поддельными, как вы сказали, советскими, а вот своими настоящими, вот, которые идут прямо вот из толщи местной культуры, то тогда он гораздо более... Он веселее, он как бы полон энергии, полон оптимизма, полон планов. То есть, грубо говоря, благодаря возврату к возрождению национальной культуры вы как бы вдохнули новую жизнь в народ, в такое появление массового энтузиазма. Ведаеце, правильно вы уловілі, але трэба, напэўна, сітуацыю ў дынаміцы разглядаць дыахранічна. І, напэўна, вось нашае пакаленне, як бы першае непужанае пакаленне, як бы новых гараджанаў, ну, мы ж з вами ведаем, што новая урбаністычная беларуская нацыя, яна у другім, у трэцім максімум пакаленні, яна ўсё ж такі не гарадская, яна вясковая. Кроме евреев. Кроме евреев, татар, скорее всего. Так, безумоўна. Ну, але калі гаварыць пра цяперашнія, колькі у нас 70 уже, по-моему, процент, уже за 70 жыве ў гарадах, то нават калі зважаць на габрэйскі, на іншы кампанент, все адно, як бы рывок урбанізацыі, ён, непазбежна прыводзіў да масавага прытоку колішніх вяскоўцаў. Ну, як вяскоўцаў. У нас же і хутары былі не толькі вёска ў сэнсе калхоза. Это, дарэчы, таксама важна, каб разумець некаторыя нюансы. Але вярнуўшыся да аптымізму. І вось, можа быць, таму, што мы былі першым такім яшчэ непужаным на той момант пакаленнем, і ўжо у другім, трэцім пакаленні гараджанамі, што таксама важна. В сэнсе не было праблемы зачапіцца ў гэтым, апрыёры чужым горадзе, наследаваць ягоныя стэрэатыпы, патрабаванні, прыстасоўвацца. У гэтым сэнсе, напэўна, былі свабаднейшыя. Пры гэтым мы вельмі шанавалі людзей папярэдняга параўнанні з намі пакалення. Это Алексей Марачкін, да прыкладу, Яўген Кулік, это група на паддашку. Мы, дарэчы, зусім недалёка ад дома, дзе суполка на паддашку збіралася, тут же ж літаральна 100 метров на праспекце. Не ведаеце, Максим, пра што я кажу? Вот гэтыя людзі, старэйшыя за нас, якія всяляк нас падтрымлівалі, пераважна мастакі, мастацтвазнаўцы, але не толькі, фізікі таксама всякія, яны збіраліся пакрыёма ў майстэрнях мастакоў, абмяркоўвалі важныя беларускія пытанні, ладзілі заканспіраваныя мастацкія выставы, у гонар юбілеяў выдатных нашых дзеячоў альбо гістарычных падзеяў. Скажем, умоўнае тысячагоддзе Беларусі, 980 год. Это першае упамінанне полацкага і тураўскага княства. Значит, 1000 гадоў Беларусі. Ясна, што ў 1980 годзе нельга было нават і гаварыць пра нейкае тысячагоддзе, нейкай Беларусі, нейкай там дзяржаўнай традыцыі. Яны зрабілі патаемную выставу, вот акурат зусім недалёка адсюль. На апошнім паверсе дома насупраць КГБ
на падвоканні якога задоўга да серыяла пра Штирліца гаспадар Яўген Кулік выстаўляў кветку тады, калі ён дома, і прыбіраў, калі яго не было дома, і пакрыёма патаемна менская інтэлігенцыя, чалавек 15-20, збіраліся і ладзілі выставы для сябе. І яны настолькі не лічылі магчымым як бы рабіць прарыў на людзей, што спачатку вельмі баяліся за нас, калі з'явіліся мы, наша пакаленне. Яны нам паціху перадавалі сам выдавецкую літаратуру, знойдзеныя на гарышчах заходнебеларускія кнігі і часопісы. Вот это все ў нас было. І я, як і ўсе мае сябры, начамі з фотапавелічальнікам, чырвонае святло фотапавелічальніка друкавалі, значыць, фотаспосабам копіі гэтых выданняў. Такая місія была. І, напэўна, яны думалі, што мы пяроймем іхную вот этую закрытую модель захавальнікаў праўды. Подпольщики. Так, партизаны, а мы обнаглели до того, значит, что мы это все рабілі. Значит, мы захоўвалі праўду, але пры гэтым вот неяк стыхійна мы выйшлі на вуліцу. Вот шчыра кажу, вот гэтым я ганаруся. І як толькі мы выйшлі на вуліцу і атрымалі фідбэк ад людзей, что, оказывается, это классно, что, оказывается, это потребно. Вот это и было крыніцай нашага аптымізму. В сэнсе, что мы не культывуем агнень, які гасне, а мы распальваем не пажар, а цёплае вогнішча, як бы якое флюіды вельмі цёплыя нясе. І ведаеце, вот што яшчэ вельмі важна. Это я гаварыў пра народную традыцыю, але калі мы ўзяліся, значит, нашыя зборкі, яны былі з дзвюх частак. Першая частка это былі спеўкі пад кіраўніцтвам Ларысы Сімаковіч. Дарэчы, запрасіце яе. Яна вельмі мудры чалавек, это кампазітар, харэограф, вельмі канцэптуальны чалавек. Это яна тады вучыла нас медвядзём, як бы па вуху бітых, вучыла спяваць. А другой часткай былі лекцыі. І мы былі абнаглелі до таго, што адна з лекцый у нас была, ці можа Беларусь эканамічна вытрываць самастойна. Лекцыю чытаў Харэўскі Сергей, якому тады было гадоў 15, па-моему, ці 16. Ну, яшчэ часам трэцяя частка была, ну, як у студэнтаў бывае, але яна была не заўсёды. І аднойчы мы, некаторыя з нас ужо нараджалі дзяцей, аднойчы мы задумаліся, што творыцца з садочкамі і школамі. У Менску няма ніводнай беларускай школы. І ў 1983 годзе, ну, это ніякіх перастроек, ніякіх Гарбачовых, Андропаў ці Чарненка, халерэгу, ну, неважна. Поўная глуш. Мы сабраліся, чалавек 25, надрукавалі вытрымкі з Канстытуцыі і закона аб адукацыі і пайшлі ў мікрараён Сляпянка. Пытаць людзей з кватэры ў кватэру, ці хацелі б вы, каб вашы дзеці вучыліся па-беларуску. А Сляпянка, яна была такім мікрараёнам, ну, зрэзам такім, як бы, які там штат Масачусетс лічыцца такім зрэзам перад электаральнымі кампаніямі. Ну, і там жывуць і рабочыя жывуць, і інтэлігенцыя, і там разначынцы всякія. Так цікава, што інтэлігенцыі і разначынцы трохі нас шугаліся. А рабочыя за милую душу, по-белорусски, да, пожалуйста, почему бы и нет. И мы собрали, уявите себе, подписаў 600 ці 700, просто в одном микрорайоне за тое, каб там побач была беларуская школа. Некаторыя сумняваліся, я не буду цяпер казаць, хто сумняваўся, мои хорошие сябры, нічого не атрымаецца, нас там паб'юць, з кватэр выкінуць, усё ўжо давно як бы падзацэментавана. А самым драйверам галоўным быў светлай памяці Віктор Івашкевіч. Ён быў самым вялікім аптымістам, давай, наперад, яго як бы гуманітарныя сумневы не стрымлівалі адрозна, скажам, ад мяне. Я таксама спачатку, не, я рваўся, але я сумняваўся. І слухайце, это было фантастычна. І мы некалькі дзён хадзілі, пакуль не трапіў нехта на не ў меру пільнага грамадзяніна, які патэлефанаваў куды следуе, значит, ну і тады кагосьці з нашых спыніла міліцыя, але на дзіва, тады ўлады не надта ведалі, што з гэтым усім рабіць. Апрыёры Беларусь лічылася спакойным рэгіёнам. Это не заходняя Украіна, это не Эстонія, это не Грузія, тут нічого падобнага быць не можа. Ну і неяк тады, можа быць, яны не хацелі псаваць статыстыку перад Масквой, это неяк ціха закончылася.
але яны стварылі першую пасля вялікага перапынку школу беларускамоўную нумар 108 у Сляпянцы. То есть мы яшчэ за савецкім часам раптам высветлілі, што, аказваецца, гэтая ідэя можа быць не толькі пазітыўнай, але яна можа мяняць рэальнасць. Потому что ясно, что мы говорили не только про белорусскую мову, а и про сутность нашу. Вот мы белорусы, кто, это наша земля, это наша идентичность, давайте застанемся сами собой. В смысле, попыт на идентичность, оказывается, был и тады, когда сдавалось, он уже был сломленный. Ну вот так, перелом от пессимизма до оптимизма. Можно? То есть, вот смотрите, это очень красивый рассказ, потому что, как правило, когда говорят о национализмах, то говорят, что националисты объединяют людей вокруг горя, вокруг какой-то большой исторической травмы. Ну, вот сопоставимо, как бы в Украине был Голодомор, а в Казахстане тоже какие-то были голоды, когда погибло, ну, там, чуть ли не 2/3 населения. Да, и, как правило, вот националисты — это не вот люди полные энтузиазма, оптимизма и вот как-то вот как теплоты, как вы их описываете. Ну, предполагается. А это люди, которые очень грустные, да, они полные каких-то вот темных энергий, да, у них там и месть, и горе, и слезы, и они стараются, как бы считается, вот, в литературе, как правило, националистов в этом подозревают, они объединяют людей вокруг негативного, вокруг страдания и горя, да, вокруг массовых убийств, вокруг массовых переселений и так далее. А у вас получается вот этого момента о том, что мы, белорусы, являемся народом-жертвой, да, и давайте на этом основании объединимся и отомстим нашим вот там, как-то вот в какой-то из форм, отомстим нашим мучителям. У вас этого не было. Да, у вас было другое. Вы говорили о том, что посмотреть, как прекрасна Беларусь, как хороша наша мова, как хороши наши обряды, как хороша наша история. И давайте это все полно вот какого-то света, тепла, и давайте вокруг этого света и тепла и будем объединяться. Правильно я вас понял? Что вот момента «давайте объединимся, потому что мы жертвы» не было? Мы, ну, калі конкретно говорить про тех, хто выкопваў з-пад гнёту, по-беларуску гнёт — это той камень, які кладзецца на бочку за гуркамі. Так вот, з-пад гнёту выкопваў гэтую праўду, мы усведамлялі, мы разумелі, які гістарычны шлях прайшлі нашыя продкі і ў чым прычына такога, ну, гаротнага стану мовы, культуры, самасвядомасці і так далей. Але можа быць, гэта падсвядома было, мы сапраўды пачыналі з пазітыву. Я думаю, што для фармавання нацыянальнай свядомасці, мадэрнай нацыянальнай свядомасці, непазбежна, ну не то, што выкарыстоўваюцца, я все ж таки не думаю, што ёсць, як бы, ведаю пра канструктывісцкі падыход, але думаю, што шмат што робіцца, як бы, само сабой. І пазітыўныя, і негатыўныя моманты, ну, супольна пражыты альбо супольна асэнсаваны гістарычны лёс. Это ж все ж таки основа, як бы, пачуцця локця. Таму, калі раскрылася праўда пра, найперш пра курапаты, а потым, ці синхронна, пра Чарнобыль, яны былі магутнымі фактарамі для фармавання беларускай палітычнай нацыі. Аднак вось гэтым пазітывам, можа быць, яны мусілі ўраўнаважвацца. Ну і з майго пункту гледжання, это вельмі правільна, што негатыўныя крытэрыі, значыць, мы не такія, там ворагі, яны павінны кампенсаваць пазітывам. Мы самадастатковыя, мы станоўчыя, мы ўмеем, мы можам, мы маглі і зможам яшчэ. Абавязкова трэба. І прызнацца, адным з найбольш таких светлых гістарычных момантаў, важных не толькі для Беларусі, а для нашага рэгіёну, які вызваляўся ад імперскіх савецкіх путаў, былі 87-91 гады. Я тады аб'ездзіў ад Рыгі праз Вільню да Кіева, як і многія мае сябры, і мы просто адчувалі, што мы все, умоўна кажучы, ад Талліна да Тбілісі, мы ўсё робім адну справу. Это было абсолютно фантастычнае братэрства. З паўабароту можна было зразумець чалавека, і не было тады як бы ні як бы ўзаемных там
разлікаў наконт межаў, не буду казаць пра паўднёвы Каўказ, там пра Арменію, Азербайджан, можа быць, скажу пра класычную ўсходнюю Еўропу. Такіх пытанняў увогуле не было. Все разумелі, значыць, дзе сатана, дзе чорная сіла, все разумелі, што нашыя нацыянальныя адраджэнні, яны паводле дэфініцыі адначасова і дэмакратычныя адраджэнні, не проста нацыяналізм, а нацыянал-дэмакратызм. Я нацыянал-дэмакрат. Што такі нацыянал-дэмакрат, адраджэнец от конца 80-х, ён апрыёры за свабоду, і ён апрыёры не матывуецца нянавісцю. Таму мне заўсёды прыкра, калі я бачу, калі цяпер распальваюцца тыя нянавісці, там, ці беларуска-літоўская, літоўска-беларуская, там, ці украінска-беларуская, ці нейкае яшчэ, это ці пры ўдзеле палякаў тыя самыя ненавісці. Это для нашага рэгіёну цэнтральна-ўсходняй Еўропы шляху нікуды. Может, еще один вопрос? І ў звязку з гэтым, напэўна, важным складнікам нацыянальнай ідэі для мяне, калі гаварыць як бы цывілізацыйна ў вядомых як бы чыіх тэрмінах, ну, мы ўсходняя Еўропа, і мы яе frontier. Тогда такой вопрос. Нет ли у вас какого-то рецепта? Может, он как-то вот... Может, сейчас придумаете, каким образом сделать так, чтобы национализм, он оставался вот в рамках демократии, в рамках либерализма, свободы, взаимоуважения, вот в рамках гражданских универсальных ценностей, чтобы не националисты, и они же ведь, как бы, национализм имеет такую особенность, он может как бы переключаться на не очень полезные для общества повестки, да, там, на мотивы мести, на мотивы какой-то жестокости, да, там, на агрессию в отношении меньшинств и так далее. У вас есть, как вы сказали, чтобы эти моменты, да, там, и негатив, и позитив, они присутствуют. И вот как сделать так, чтобы как можно больше было позитива и как можно больше негатива? Рецепт не, але ёсць пэўны грунт. Или это какой-то природный процесс? То есть как бы оно само, вот, народное мнение, оно как-то само вот работает, и иногда оно перекатывается вот, то, что сейчас в Польше происходит. Да, и... Ну, я не буду суседзяў каментаваць прынцыпова, якраз дзеля таго, каб... Хорошо, вырезаем все, что про каб не распальваць. А вось пра нас саміх скажу, што у нас ёсць вельмі добры грунт для таго, каб мы і самасць сваю ажыццявілі, значыць, сваю тоеснасць. Беларусы як, ну, і проста як нацыя, і як грамадзянская, як палітычная нацыя. Па-першае, гэта ўсё-такі наша сярэднявечная гісторыя. Я думаю, што Вялікае княства вось у гэтым сэнсе талерантнасці, гармоніі з мяншынямі, міжрэлігійнага міру, хаця ўсяка бывала, але, ну, слухайце, у нас каталіцка-праваслаўных войнаў, ну, не было. Не было. Былі іншыя войны, калі праваслаўны князь Астроскі, як бы падворшай, там з іншымі суседнімі праваслаўнымі ж біўся, але зусім іншыя. А ў межах вот этой шматнацыянальнай всё ж такі шматвернай дзяржавы, ну, худа-бедна, але ўдавалася вякамі вытрымліваць мір. Это раз. Ну і быў аўтарытэт той дзяржавы, напэўна, людзі ўсведамлялі, што яны яе генеруюць вот эту дзяржаўную ўладу нейкім чынам, і таму яе слухаліся. Это другое. Ну, дарэчы, это бяда наша, што прывыклі дзяржаўнай улады слухацца, але генераваць яе перасталі. Это вялікі будзе выклік, калі ўжо ў нас все будзе нармальна, і будзе нармальная дэмакратыя, а ўсё роўна будзе мы і яны, в сэнсе тая дзяржаўная ўлада, нават дэмакратычна выбраная, от па інерцыі адчужанасць нейкая будзе, бо саветы яе разбурылі. Але вярнуўшыся да мадэлі сужыцця, глядзім, скажам, на лёс і культуру беларускіх татараў, мусульманаў, якія жывуць 600 гадоў у Беларусі. Беларускі іслам – это абсолютно выдатны прыклад як бы поўнай інтэграванасці вот у эту прыгожую мазаіку. Хрысціянства некалькіх канфесіяў, юдаізму, як бы хрыстаматыйны прыклад царква, касцёл, сінагога і мячэт яшчэ дзе-нідзе ў Смілавічах альбо там у Іўеці, у суботніках, як бы і нуль праблемаў, з якімі сутыкаюцца ў некаторых іншых, як бы, ну, цяпер змешаных хрысціянска-мусульманскіх краінах. В сэнсе, нам ёсць у гэтым сэнсе каго павучыць нашим беларускім татарам. Извините, перебью. То есть, получается, ваш рецепт такой. Просто учебник истории Беларуси,
в нем нет ни войн междунациональных и межрелигиозных, конфликтов по сравнению со всеми остальными регионами Европы практически по минимуму, поэтому если ребенок будет вырастать на нормальных учебниках Беларуси, да, вот, где все это описано, как белорусы относились там, с татарами, с мусульманами, с исламской общиной, там, с иудаистской общиной, да, и со всеми остальными, там, с протестантской, то, в общем, этот исторический пример, заложенный в школе, да, он и есть как бы рецепт Беларуси, который позволит удерживать национализм вот в рамках позитивной программы. Гэта важны складнік. Все ж таки падручнік гісторыі, і кожны з нас это на сваёй шкуры спазнаў. Ён у вялікай ступені фармуе свядомасць, і потым ты мусіш сам пераадольваць у сабе нейкія стэрэатыпы, якія табе калісьці не ў прыкмет для цябе самога былі навязаныя. Так, вось гэтая як бы вернутая гістарычная памяць. Дарэчы, той факт, што ў нас былі, на жаль, пагромы, але іх было габрэйскія, але іх было вельмі мала рэальна. Рэальна як бы сужыццё. Я думаю, што кожны беларус можа расказаць гісторыю са сваёй вёскі ці мястэчка, калі беларускія, габрэйскія сем'і і разумеліся, і сябравалі, і все такое. А калі гаварыць пра... Вот я уже у слова «интегральная модель». Это зусім не интегральный национализм Дмитра Донцова, это что-то іншае. Интегровать. У советский час у пашпарце писали «национальность». І вельмі цікава, што ў змешаных беларуска-расейскіх сем'ях, і не толькі беларуска-расейскіх, якіх было немало, тому што людзі, расейцы па нацыянальнасці прыязджалі, іх прысылалі часам па размеркаванні, жаніліся з беларусамі-беларускамі. Дзеці, другое пакаленне, а пагатоў унукі, трэцяе пакаленне, яны ўжо беларусамі пісаліся. В сэнсе, беларусы маюць такую, напэўна, асаблівасць, я не ведаю, пастаноўчая яна ці не, я не буду яе ў гэтых як бы плюсах-мінусах, ціха інтэграваць, без шуму, без гвалту, без агрэсіі, а вот так цягам пакалення косю і ў аглоблі, значыць, ёсць такая прымаўка. Косю — это ветлівы зварот да каня, вот ты каня гладзіш, вот, косю. Не ведаю, як цяпер жа нацыянальнасць у пашпарце не пішуць, значыць, ці ёсць такі працэс, але дакладна ведаю, што сярод носьбітаў і прыхільнікаў беларускай нацыянальнай ідэі, носьбітаў беларускай мовы, так куча людзей усіх магчымых этнічных паходжанняў. І это абсалютна як бы нармальна і прымальна, і не генатып вызначае культурную мадэль. Я думаю, што ў нас это падсвядома людзі усведамляюць. І думаю, што адказныя людзі якраз павінны былі б дбаць, каб гэта так і заставалася. Это ёсць наш капітал, неацэнены капітал, можа быць, нават у маштабе еўрапейскіх цяперашніх праблемаў важны капітал. Мы прывыклі, што мы толькі вучні, а вот у гэтым сэнсе, можа, і нам часам ёсць як бы каго навучыць. Я коротко удакладніцца, мне вот вельмі спадабалася ваша прыгадка пра тое, як і так Макс акцэнтаваў, што запальваліся вочы, калі людзям вярталіся аўтэнтычныя спевы, традыцыі, абрады, мова і гэтак далей. Усё тое, вот, што я як звярнуў увагу, мае карані у паганстве, дзесьці вот там далёкім. Зараз вот беларусы з грымам нанесеным русіфікацыі, цывілізацыі, нечага там яшчэ, але калі вот капнуць глыбока, то мы ўсе, ў прынцыпе, у душы паганцы, і калі вот гэта паганскі агонь разгараецца, ён тады ў вачах і дае імпэт для нейкага шляху наперад, для адраджэння, для спробы нешта зрабіць для сваёй радзімай краіны. Безумоўна, купальскае вогнішча заварожвае. Яно магічную сілу мае, як і папараць-кветка. Але цікава, што вось гэты як бы інтэграцыйны падыход, ён быў уласцівы і нашым далёкім продкам. Хрысціянства абедзвюх традыцыяў і мноства канфесійных дэнамінацыяў, яно ж як бы паглынала тыя традыцыі. На курганах будавалі храмы, да паганскіх святаў прымяркоўвалі хрысціянскія даты, яечка як бы фарбаванае, это ж нешта іншае, як і салярны знак адначасова. Так што я б тут не проціпастаўляў, змейцер, все ж таки адно другому, а бачыў бы нашай традыцыі і тую дахрысціянскую з курганамі, купальскім вогнішчам, і хрысціянскую з вялікімі постацямі, і Эўфрасіні і іншых, і цывілізацыю
у тым ліку навукова-тэхнічную, дзе ёсць такія імёны, як Казімір Семяновіч, стваральнік фактычна тэорыі касманаўтыкі, шматступеньчатай ракеты. Мы нармальна пачуваемся на ўсіх этапах развіцця агульнаеўрапейскай, што называецца, культуры і цывілізацыі ў шырокім сэнсе. Звычайны малады айцішнік стварыў новую там суперновую праграму, закрыў комп і пайшоў скакаць праз купальскае вогнішча. Абсалютна. І скачучы, там ён яшчэ будзе дадумваць сабе ўсялякія там разглінаванні праграмаў і алгарытмаў. Такім чынам, на завяршэнне, ўсё ж такі, нацыянальная ідэя ад Вінцука Вячоркі. Вось ваша, асабістая. Інтэгральнасць. Усё нашае. Пазітыўнасць. Найперш натхняй аптымізмам. Развіццё. Не спыняемся. І вот што для мяне, напэўна, асабіста найважней, калі ты рэалізуешся як беларус, ты можаш столькі рэчаў зрабіць упершыню, вот колькі да цябе ніхто не рабіў, што абсалютна не параўнаць, чым калі б ты меў нейкую іншую ідэнтычнасць. Так званых там вялікіх нацыяў. Быць творцам прасторы невялікай нацыі – это велізарны бенефіт. І карыстаемся гэтым. Так, быць беларусам – гэта вялікая перспектыва для развіцця і шляху наперад. Дзякуй вялікі, такая вось нацыянальная ідэя ад спадара Вінцука Вячоркі, а гэта ад Еўрарадыё і крамы з нацыянальным каларытам такі вось нелубочны старадаўні беларускі арнамент. Дзякуй. Максим Гаруноў, Зміцер Лукашук і наш сённяшні госць Вінцук Вячорка. Ідэя X на Еўрарадыё.